Видишь, я сюда приехал не один, а с дочкой. Это моя. Их две, сёння толькі одна тут. Але я даследую гісторыю свайго рода. І ось шмат гадоў уже, амаль 20 гадоў я збіраю інфармацыю пра сваіх продкаў. Адзін з радоў, які тут жыў недалёка ад Боршы, зараз гэта вёска Ларынаўка, там былі хутары Глякаў і Рукліна. Там жылі, яны лічылі сябе польскай шляхтай. Па меншай меры гэта было напісана ў дакументах, якія я знайшоў у архівах. Знайшоў з канца 17 стагоддзя. І вось тое, што я знайшоў пазней, калі мне дома засталося шмат здымкаў, і моя сваячніца пачала распавядаць, што гэта расстраляны. Сёння я сюды прывёз і ўжо усталяваў на гэтым дубцы 11 шыльдаў. Гэта ўсё сваякі паміж сабой. Хтосьці родныя, хтосьці дваюродныя, хтосьці жонкі ці муж'я расстраляных. Самы я нават змесціў тут шыльду пра прадзеда Іосіфа Каменскага, якога ў 30-м годзе раскулачылі і выслалі ў Котлас. Выслалі сям'ёй, з жонкай, з сынам, ім было 72 гады. Гэта было ў 30-м годзе, і выслалі яшчэ сям'ю брата Іосіфа Павловича Каменскага. Запамятаў, як завуць. Сынам. Яны уцяклі ў 30-м годзе, яны уцяклі ў Маскву, у 31-м іх НКУС арыштавала, саслала ў Ніжні Тагіл. Там аднаго зноў арыштавалі ў 34-м, далі 3 гады. Зноў арыштавалі іх у 37-м, і ўжо ў 37-м адзін з іх звернуўся сюды. І тут было шмат расстраляна. Карацей, вось такой мартыралог. 11 асобаў, але гэта не ўсе, і я зноў і зноў знаходжу новыя імёны. Вось у мінулы раз, калі я быў тут на спатканні ў Оршы, я знайшоў у кнізе памяці Аршанскага раёна новае прозвішча. Гэта мой родны брат майго дзеда. Зараз мы ездзілі. Гэта была вёска Пустынкі. Ну, зараз там ТЭС, вы ведаеце, да? Вось там Тамашевічы жылі. І некалькі гадоў назад я даведаўся, што там стаіць дом майго прадзеда. Некалькі гадоў назад я даведаўся, калі гэты дом быў адабраны. Я быў шакаваны, таму што я меркаваў, што дом быў адабраны ў часы калектывізацыі, але высветлілася, што дом быў адабраны пасля вайны. І гэта мяне вельмі здзівіла. Прадзед не вытрымаў, павесіўся ў сараі ва ўласным, а мой дзед з бабкай і некалькі сем'яў былі выгнаны на вуліцу. А вось у гэтай кніжцы памяці Аршанскага раёна я знайшоў прозвішча роднага брата, якім ніхто ніколі не казаў, Ефім Григорович Тамашевіч, які, я быў шакаваны, ён быў арыштаваны ў 46-м годзе, яму далі 10 лет лагероў. Яго лёс мне невядомы. Але тым не менш, гэта вось такая нітачка, якая можа праліць свет на тое, што адбылося ўжо пасля вайны. Чаму адабралі дом, чаму саслалі гэтага брата. Вось, таму вось я ўжо даўно хацеў зрабіць нейкі мемарыял. У Оршы захавалася могілка маёй прапрабабкі, якую высылалі у Котлас з прадзедам, але яна вярнулася і памерла тут у 40-м годзе. Але вось 2 гады назад я пазнаёміўся з Ігорем Казмірчаком, які паказаў мне гэтае месца. І тады я ўжо захацеў штосьці зрабіць. Альбо на могілках, альбо тут. І ўпершыню я пабачыў, як гэта робіць, напрыклад, у Левашова, это пад Санкт-Петербургам. Вялікі мемарыял, куды людзі прыходзяць і прыбіваюць уласныя шыльды тых сваякоў, якіх яны страцілі альбо іх бацькі, альбо дзяды з бабкамі. І гэта мяне вельмі ўразіла. І вось я зараз рэалізаваў вось гэтую ідэю тут. В общем, все. Что ты хочешь сказать? Дякую. Ну, кто желает еще? Давай.
Сьогодні такий день.